У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Мша складається в наступній інтенції про Найсвятейшую кров Христа, заступництво Найсвятейшей Панны Марии всіх святих. Просим пробачення грехов і провин за грехи для Івана Куницкого, каб он мог радоваться Божией хвалой у небесном володарстве. Ира просим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты праздно народження Твоего одинородного Сына, чудовним чином розпочав справу нашого збавлення. Умацуй, просим нашую веру, каб с Христом, який веде нас, мы досягнули обіцяної слави праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Амен. Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованные, такая есть воля Божия, якую вы чули от початку, как мы любили одно одного. Не так, як Каин, який быў ад злога і забіў свайго брата. А для чаго забіў яго? Бо ўчынкі яго былі благія, а брата ягонага справядлівыя. І не здзіўляйцеся, браты, калі свет ненавідзіць вас. Мы ведаем, што перайшлі ад смерці да жыцця, таму што любім братоў. Хто не любіць, застаецца ў смерці. Кожны, хто ненавідзіць брата свайго, той чалавеказабойца. А ведаеце, што ніводзін чалавеказабойца не мае ў сабе жыцця вечнага. Па гэтым пазналі мы любоў, што ён аддаў за нас сваё жыццё. І мы павінны аддаць жыццё сваё за братоў. Калі хтосьці мае дастатак у свеце і бачыць брата свайго ў нястачы і закрывае перад ім сваё сэрца, то як любоў Божая можа жыць у ім? Дзеці, не будзем жа любіць словам ці моваю, але ўчынкамі і праўдаю. І па гэтым пазнаем, што мы ад праўды, і супакоім перад ім нашыя сэрцы. Бо калі сэрца наше асуджае нас, то Бог больше за сэрца наше і ведае ўсё. Умілаваныя, калі сэрца наше не суджае нас, то мы маем адвагу перад Богам. Гэта Слова Божае. Усклікай Пану уся зямля. Усклікай Пану уся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьце перад Яго абліччам з радасным спевам. Усклікай Пан. Ведайце, што Пан ёсць Богам. Ён стварыў нас і мы ягоныя, бо мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Уваходзьце ў брамы Яго з падзякаю, на дзяцінцы Ягоныя з пахвалою. Праслаўляйце і благаслаўляйце Яго імя. Усклікай. Бо Пан ёсць добры, навекі міласэрнасць Ягоная, а Яго вернасць з пакалення ў пакаленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Зазяў нам святы дзень. Прыйдзіце, народы, пакланіцеся Пану, бо сёння на зямлю сышло вялікае святло. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус вирашив пайсці ў Галілею і, знайшовши Філіпа, каже йому: «Іди за мною». Філіп жа був з Бетсаїди, з города Андрея і Петра. Філіп знайшов Натанаеля і сказав йому: «Ми знайшли того, про кого писали у законі Моїсея і пророки, Єсуса, сина Юзефа з Назарету». Але Натанаель сказав йому: «Чи може бути щось добре з Назарету?» Філіп адказав йому: «Іди і погляді». Єсус, убачивши Натанаеля, який йшов до його, сказав про його: «Ось сапраўдны ізраїльтянин, у яким нема падману». Натанаэль сказав йому: «Откуль ти ведаєш мене?» Єсус сказав йому адказ першим: «Філіп покликав тебе. Я бачив тебе, коли ти був під смоковницею». Адказав йому Натанаэль: «Раббі, ти син Божий, ти володар Ізраїля». Єсус сказав йому адказ: «Чи ти віриш тому, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею? Убачиш больш за гэта». Каже йому: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба расчыненае і анёлаў Божых, якія узыходзяць і сыходзяць на Сына Чалавечага». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе, Син Божий, якось милуйся надо мною. Богу, який спасилає нам свого Духа і дозволяє називати себе Айцом, представим наші просьби. Молимся за святий Костел, каб він був для світу прикладом ахвярної і безкорисливої любові. Тебе просим. Молимся за пастыраў Костела, каб яны умели бачыць духовные потребы своих верников. Тебе просим. Молимся за народы, якія перажываюць унутраныя грамадскія і палітычныя канфлікты, каб яны будавалі сваё жыццё на прынцыпах справядлівасці і свабоды. Тебе просим. Молимся за сужэнствы, якім пагражае развод, каб, карыстаючыся Божай дапамогай, яны знайшлі шляхі да паяднання. Тебе просим. Праз Найсвятейшую кроў Христа, заступніцтва Найсвятейшай Панны Марыі і ўсіх святых, просім прабачэння грахоў і правін за грахі для Івана Куніцкага, каб ён мог радавацца Божай хвале ў нябесным валадарстве. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных на гэтай святой мшы, каб мы былі адкрытыя на дзеянне Духа Святога, якога прынялі падчас хросту і канфірмацыі. Тебе просим. Акунаем у сэрца збаўцы ўсіх людзей несправядліва асуджаных, пакрыўджаных, людзей цяжка невылечальна хворых. Тебе просим. Боже, выслухай наши покорные просьбы, дары своими дарами народ, Тобою створенный, откупленный, праз Христа Пана нашего. Аминь. Сідайте.
Молитеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутним. Прийми ласкавий Ойче ті дари, у яких відбувається цудовна перемена, каб ми, як віруючи Тобі тое, що от Тебе походить, могли принять Тебе самого у Твоим Сыне, який живе и володарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён нябачнае і спрадвечнае Слово з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад векамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў. Каб аднавіць усё стварэнне, загубленае чалавецтва, паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: святы, сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Христе, Сыну Бога жывего, змілуйся. Это великая таямница веры, обвешча. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прыми яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Юзефом, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мученикамі, святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу.
Просім Цябе, Пані, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьба гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер і усіх, хто у ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прийми владарство Твоє. Где и мы сподеемся быть к образом зими, завсюди радоваться Твоей хвале през Христа, Пана нашего, през яко даруєш світ, всялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Таве, Боже, Ойче всемогутный, по едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стался человеком, каб мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня. Пусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші. Допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи. Христя, збавцы нашего Иисуса Христа, Бо Твое. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мій на життя вічне. Амин.
Молимся, просим Тебе, всемогутный Боже, дай каб моц прийнятага сакраменту заўсёды падтрымлівала нас на шляху до неба праз Христа Пана нашага. Амен. Святый Архангеле Михале, Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Побияние наше.